Дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі. Христос прыходзіць да нас у святой камуніі для таго, каб перамяняць нашае жыццё, каб мы станавіліся хлебам, з якога карыстаюць іншыя. То есть сэнс любові. Бог ёсць любоў, і Бог нам цалкам сябе дае, і нам аддаў Сына Свайго. І увага, адзін з найбольшых цудаў, які мы маем і будзем мець да сканчэння веку, што Бог дазваляе нам сябе спажываць. Мы сёння з вамі праслухалі Евангелія паводле Яна, урывак аб размнажэнні хлеба. І Езус праз гэта паказаў, накарміўшы 5000 людзей некалькімі буханкамі хлеба і 2 рыбамі. Он паказаў, што Ён будзе карміць народ сабою, бо Ён хлеб. Бярыце і ешце цела маё. Я ёсць сапраўдны хлеб, я ёсць ежа. Езус у мове эўхарыстычнай тлумачыў жыдам, што Майсей даў вам хлеб з неба, але ты хлеб вы спажывалі і паміралі. Хлеб, які я дам, з хлебам на жыццё вечнае, это Ён сам, Езус. І мы хочам сёння разважаць аб гэтым, што я, будучы каталіком, хрысціянінам, прыступаючы да Божага алтара, пастаянна спажываючы цела і кроў Пана, павінен узрастаць у Яго любові, павінен перамяняцца у Езуса. У гэтым ёсць сэнс Эўхарыстыі. Не проста я прыйшоў, прыняў святую камунію, як звычайна, рутынова, то есть по прывычке. Не, Божа бронь. Пастаянна абуджайце, браты і сёстры, у сабе парушэнне сэрца і з верай і любоўю ідзіце да святой камунію. Это не просто хлебушек, это тело Пана, это кроў Езуса, это жывы Езус. І Ён дазваляе нам спажываць Яго, яшчэ раз паўтару, каб мы перамяняліся праз Яго у дасканалую любоў Божую і каб гэтай любоўю дзяліліся з іншымі. То ёсць сэнс Эўхарыстыі. Я жыву, бо я прынимаю цела Пана, я жыву любоўю Божай, я насычаю сваю душу, сваё сэрца і раздаю яе іншым. Я павінен быць плодны праз Эўхарыстыю. І насколькі хрысціянін гэта разумее і перажывае гэтую сустрэчу з Езусам, настолькі ён узрастае ў любові. Это не просты шлях. Але святая камунія, якую мы прымаем, нас абавязвае духоўна працаваць над сабою. І, вядома, спадзявацца на Божую ласку, бо Езус кажа, без мяне вы нічога не зможаце зрабіць. Я ёсць хлеб, не ты, я. Дазваляйце Господу перамяняць жыццё, каб станавіцца хлебам для іншых. Святы Павел апостол сёння ў другім чытанні паслання да эфесцаў паказвае нам эту праграму жыцця, та як бы тлумачыць нам, для чаго мы ў Хрысце павінны ўзрастаць у любові Ягонай. І ён кажа, малю вас паступаць годна паклікання, якім вы пакліканы, увага, з усей пакораю і лагоднасцю, з доўгацярплівасцю, церпячы адзін аднаго ў любові, стараючыся захаваць еднасць духа у саюзе міру. Так мы павінны жыць. Так мы павінны жыць у сужанстве, у сям'і, у суседстве. Так павінны працаваць у нашым асяроддзі і жыць у грамадстве. Найбольшы голад
Сегодня, у 21 стагоддзі, это не голод хлеба штодзённа, таму што людзі сёння сапраўды маюць магчымасці ўсе сродкі для таго, каб мець ежу. Вядома, што ёсць пункты краін на зямлі, дзе галадаюць. Там у Афрыцы, альбо, не дай Бог, вайна ці яшчэ нейкія прычыны, дзе людзі галадаюць. Але сёння чалавек здольны да таго, каб мець хлеб штодзённы. Але найбольшы голад, браты і сёстры, у сэрцах і душах людскіх — это голад любові. Это голод любви. Яе нема. Таму свет такі спорчаны, астылы, зімны, недаверлівы. І злы дух вельмі лёгка маніпуліруе сэрцамі людскімі. Но мы маем опыт зла, але мы не маем опыта любви. То есть проблема. Усе мы маем опыт зла. Никому не надо рассказывать про раны, про проблемы, мы это все пережили. А вот опыта любви немногие пережили в своем житті. Бо любов Божая — это штосьці надзвычайнае, это штосьці дае чалавеку энтузіазм, радасць, спакой. Это то, чего не хапае сэрцам людскім. І як будаваць эти адносіны паміж людзьмі, з пакораю, лагоднасцю, доўгацярпелівасцю, церпячы адзін аднаго любові? Где яе взять? Які чалавек здольны ў сабе выпрацаваць гэтыя рысы характару? Нездольны. Это нездольны. Езус, які фармуе нашыя сэрцы, корміць нас сабой, нас этаму вучыць. Это ласка. І гэта цяжкая праца з Господом. І цяпер увага, такую аналогію праводжу. Сколькі людзей, якіх я сустракаю як экзарцыст у сваім служэнні, зраненых з дзяцінства, увага, не па прычыне недахопу хлеба штодзённага. Сустракаў я, там у мяне жанчынка пажылога ўзросту казала: «Ойча, я ў дзяцінстве цярпела голад». Дасыпала, не даядала, пажылая жанчына. Але в асноўным людзі мне дзеляцца і кажуць: «Ойча, мне не хватало любви. Таты, мамы, мужа, жонкі». Это найбольшыя раны на душы чалавека, калі не хапае любові. І цяпер увага, як я павінен спажываць цела і кроў Господа, каб во мне быў Господь. Давайте возьмем мужчыну, тату, бацьку ў сям'і, мужа і бацьку. Калі ты спажываеш цела і кроў Пана, Езус кажа табе: бяры і еш мяне. Я цалкам адданы табе. Я, Бог, цалкам табе адданы. Ты можаш мяне есці. Ці кожны бацька, ці кожны мужчына, я, святар, можа сказаць сваім блізкім і родным: бярыце мяне, ешце. Карыстайце поўні з майго жыцця. Любоў — это ахвяра. Ешце, бярыце, ешце — это значит мой час, маё цело, мой розум, я для цябе цалкам. Ці з мяне карыстаюць дзеці, жонка, муж? Ці з мяне адламваюць кавалак і ядуць? Ці мяне баяцца ввогуле? Пытанне, якія важна адказаць. Бацька павінен быць для дзіцяці, для сваей сям'і хлебам. Не той, который просто приносит гроши: берите, ешьте там. Я купил в холодильнике, там, и то жонка купить, там, гроши только положить. Берите, ешьте там. Не, берите меня, ешьте. Я ваш, я ваш муж, я ваш отец. Ешьте, карыстайте з меня, с моего часу, внимания, любви, ласки. Хлебом быть надо. Дзе сёння у нашых мужчын, у бацькоў, у святароў, у міністраў, у врачэй, мужчын,
Дзе якасці, з которых людзі карыстаюць, як з хлеба? Холодныя, замороженные, безэмацыянальныя, грубыя, гардзіцы. Не в обиду нам, а это нам как рахунок сумлення. І мне таксама. Нам прасцей замкнуцца ў сабе, бо я змучаны, я прыйшоў з работы, мне трэба адпачыць. Так, але ты ёсць хлеб. І трэба свой эгоізм і сваю усталасць і іншыя справы пераламаць, даць сябе. Знаете, такое, поглядите, вот у жанчыны этот образ давать себе детям, он больше таких яскравый, чем у мужчин. Мамочка 9 месяцев носить свое дитя под сердцем, 9 месяцев кормить собою. Не? Пригожа? Ай-яй-яй. Мамочки, радуйтесь. Вы 9 месяцев кормили собою, вашей телом и кровью своих детей. Токсикозы, там, проблемы, там все, там, вы все это переживали. Там улыбаются мамочки, которые рожали детей. Да? Это крыша. Чем вы кормили своих детей? Своей кровью и своим телом. Ну, а мужчины, а мы что? Мы повинны так само. На наших магчимостях, на нашей покликанні, которые Бог нам дал, мы повинны так само собою кормить доверенных нам людей. Иисус скажет: берите, пейте кровь мою. Что такое пить кровь Иисуса? Иисус покутує. Иисус терпить зневаги, терпить пролитие крови, избивания, разного роду покуты, терпить. И каже: берите, пейте мою кровь. Я за вас отдаю життя. Быть отцом, батьком, быть мужем, быть святаром, быть врачом, кем угодно. Отдавать свою кровь – это значит терпеть. Для другого человека треба терпеть, покутывать. Без терпения любови нема. Тому Господь нам отдає себе цалком. Берите и ешьте, и пейте кров мою, то есть я цалком вам отдадены. Карыстайте з мене повністю. І Господь нас гэтаму учить, каб мы, споживаючи Його тіло і кров, вчилися бути хлібом для інших. Это ахвяра. Сколько себе треба переламать, каб зробити крок любові. Дитё просить: папочка, а мы пойдем сегодня там с тобой? Не, у меня сегодня рыбалка. Папочка, а ты можешь мне помогчи уроки робить? Иди до мамы, мама там, я занят. А где хлеб? Да, сынок, чекай минутку, зараз. Давай мы с тобой поразмовляем. Разумеете, это же хлеб. Это хлеб. Але каб быць хлебом, то треба з Єсусом над этим працювати. Я повинен навчитися помирати з Господом на Кальварі, а потім себе давати іншим. А у суженських відносинах сколько там эгоизму, сколько претензий один до другого. Суженские відносини одни з самих складаних, тому що вони вельми глибокі. І тяжко їх будувати. Тому Єсус каже: беріть мене, їжте, учитесь від мене. Господи, мы настолько недостойны того, что Ты приходишь до нас. Мы настолько забываем про то, что нас обовязывает. Да поможи нам это усвідомить. И обуди в нашем сердце голод за Тобою и за жаданнем быть хлебом для інших. Аминь.